Як беларускія ўлады знішчаюць паспяховы бізнес, за што сілавікі адбіраюць жыллё, а таксама кепскія навіны пра Эдуарда Бабарыку і новыя версіі смерці бойфрэнда Арыны Сабаленка. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. З'явіліся новыя падрабязнасці раптоўнай смерці Константина Кольцова, хакеіста каманды Лукашэнкі і каханага тэніснай зоркі Арыны Сабаленка. Учора амерыканская паліцыя заявіла, што Кольцова знайшлі пад балконам гатэля ў Маямі, куды ён прыехаў падтрымаць Сабаленку на тэнісным турніры. Кольцов засяліўся ў нумар на 23-м паверсе і здарылася бяда. Асноўнай версіяй паліцыя цяпер разглядае самагубства. Пазней з'явілася інфармацыя пра нейкую сварку на апошнім месцы працы хакеіста. Кольцов апошнім часам працаваў трэнерам у расійскім хакейным клубе Салават Юлаев, але звольніўся адтуль пасля размовы на павышаных танах. Пры гэтым прамога канфлікту з кім-небудзь у Кольцова не было, таму малаверагодна, што гэта магло стаць прычынай бяды. Але сёння сталі вядомыя некаторыя новыя дэталі. Партал «Зеркало» пагаварыў з Юліяй Михайловай, былой жонкай Кольцова, якая таксама жыве ў ЗША, у іх трое агульных дзяцей. Яна кажа, што хутчэй за ўсё гэта быў проста няшчасны выпадак. Михайлова расказала парталу «Зеркало», што знайшла доступ да пошты былога мужа і цяпер упэўненая, што на самагубства нічога не указвае, а наадварот, чалавек будаваў планы надоўга наперад. Па словах Михайловай, версію з забойствам у паліцыі дакладна не разглядаюць. Вядома, што былы хакеіст быў у нумары 1. На думку былой жонкі, сваю ролю ў трагедыі мог сыграць алкаголь. Цытата: «Хутчэй за ўсё ён быў вельмі п'яны. На жаль, хакеісты часам грашаць гэтым. У нумары, дзе спыняўся Константин, знайшлі пустыя бутэлькі з-пад алкаголю. Там быў балкон з выглядам на акіян. Верагодна, Константин не ўсачыў за сваімі дзеяннямі». Канец цытаты. Выказаўся і першы трэнер Кольцова Уладзіслаў Астапенка. Ён мяркуе, што бяда магла здарыцца праз сямейныя праблемы. Маўляў, пасварыўся з каханай, ну і вось. Праўда, адзначым, што ніякіх доказаў такой версіі пакуль няма. Таксама стала вядома, што Арына Сабаленка не будзе адмяняць свой выступ на тэнісным турніры ў Маямі. Яна ўсё ж выйдзе на корт, але адмовіцца ад каментараў журналістам. Пахаваюць Кольцова на радзіме ў Беларусі. Днямі цела ўжо прывязуць у Мінск. Лукашенко і яго чыноўнікі працягваюць зачыстку прыватнай медыцыны. Цяпер праз простую схему яны знішчаюць рынак унікальных паслуг. Яшчэ ў 90-х у Беларусі пачала працу вядомая афтальмалагічная клініка «Новы зрок», па-руску «Новае зрение». І неўзабаве яна разраслася ў вельмі паспяховы бізнес. Акрамя 5 медцэнтраў у Беларусі, клінікі сеткі ёсць у іншых краінах – у Расіі, Літве, Латвіі, Эстоніі, Нарвегіі і нават у Великабрытаніі. У той жа Літве заснавальніка медцэнтра Олега Каўрыгіна назвалі самым інавацыйным бізнесоўцам у галіне аховы здароўя ў 15-м годзе. Але ж гэта за мяжой. У Беларусі жа Каўрыгіна даўно ўжо ці то спрабавалі пасадзіць, ці то праз ціск выкінуць з рынка. Хаця бізнесмен даўно жыве за мяжой, на радзіме на яго перыядычна заводзіліся рознага роду крыміналкі. Яго вінавацілі і ў кантрабандзе медыцынскага абсталявання, пасля былі і фінансавыя абвінавачванні і справа за захоўванне нейкіх патронаў. Прычым гэтая версія гучыць так. У доме, які Каўрыгін даўно прадаў, знайшлі стары сейф, дзе ляжалі боепрыпасы, і сілавікі ўпэўненыя, што і сейф, і патроны дакладна каўрыгінскія. Прычым сам Каўрыгін казаў, што ўсё гэта проста спробы альбо забраць у яго бізнес, альбо стрэсці грошы. Але ж ён запэўніваў, што Лукашенка проста не ведае, што адбываецца, інакш бы дакладна разабраўся і пакараў вінаватых. Цытата: «Гэта не ўзровень прэзідэнта. Гэта абсалютна відавочна. Яму гэта больш чым не цікава. І калі б ён ведаў, што гэта адбываецца, напэўна, людзі, якія там удзельнічалі, атрымалі б велізарныя праблемы». Канец цытаты. Ведае Лукашенко пра падзеі вакол клінікі ці не, так і застаецца таямніцай, але цяпер пачалася новая серыя і падобна, што скончыцца ўсё адцісканнем бізнесу на карысць дзяржавы. Летась «Новы зрок» пазбавілі медыцынскай ліцэнзіі. Медцэнтр абвінавацілі ў тым, што для атрымання ліцэнзіі былі прадастаўленыя падробленыя дакументы з недакладнымі звесткамі аб адказных асобах, якія не працавалі ў арганізацыі. Гаворка ў тым ліку і пра дактароў. Тады ж прадстаўнікі клінікі адразу заявілі, што сетка медцэнтраў цалкам спыняе працу і пакідае рынак Беларусі, але ж і памяшканні і дарагое абсталяванне засталіся. Наступны крок сілавікоў быў такі. Яны абвінавацілі клініку ў незаконнай прадпрымальніцкай дзейнасці, ну і пайшлі ў суд.
Як вы ўжо здагадаліся, суд вынес патрэбнае сілавікам рашэнне. Медцэнтр прызналі вінаватым. Вырак штраф у 500 базавых велічынь, а таксама 100% канфіскацыя доходаў, атрыманых ад незаконнай прадпрымальніцкай дзейнасці за 22 год. Гэта 17 мільёнаў рублёў, ці трохі больш за 5 мільёнаў даляраў. Прычым клініку пазбавілі ліцэнзіі задняй датай аж за 2011 год. Значыць, такіх судоў могуць правесці яшчэ некалькі. За кожны год нелегальнай, на думку ўладаў працы. Адпаведна, і сума штрафаў і кампенсацый такім чынам вырасце разоў у 10, калі не больш. Само сабою, клініка плаціць гэтыя мільёны не будзе, і тады ўлады проста канфіскуюць усю магчымую маёмасць медцэнтра, будынкі, абсталяванне і гэтак далей. Вось такі сумны фінал. З'явіліся кепскія навіны пра сына Віктара Бабарыкі Эдуарда, які цяпер адбывае 8 гадоў у папраўчай калоніі нумар 2 ў Бабруйску. Стала вядома, што Эдуард цяпер знаходзіцца не ў атрадзе, а ў памяшканні камернага тыпу. Прычым ён трапіў у бабруйскую калонію ў канцы 23-га ці самым пачатку 24-го года. Але ў адрозненні ад астатніх вязняў яго фактычна так і не размеркавалі ў атрад. Ад самага старту Бабарыку малодшага закідалі дысцыплінарнымі спагнаннямі. Логіка адміністрацыі ў тым, каб максімальна хутка прапусціць падобнага статуснага палітвязня з вялікім прысуджаным тэрмінам праз ШИЗА і ПКТ і тым самым стварыць фармальную магчымасць для таго, каб перавесці яго на турэмныя умовы ўтрымання. Па такой жа схеме з бабруйскай калоніі ў турму ўжо былі пераведзеныя некаторыя іншыя палітвязні. Галоўнае адрозненне ўтрымання ў калоніі і ў турме ў тым, што ў першым выпадку зняволеныя маюць хоць якую актыўнасць і магчымасць перасоўвання па тэрыторыі, а ў другім увесь час яны знаходзяцца ў камеры. Такім чынам Эдуарду проста хочуць ускладніць жыццё і зрабіць умовы ўтрымання яшчэ больш цяжкімі. Што трэба рабіць з людзьмі, якіх лічыш ворагамі? Забраць у іх усё. Падобна, што менавіта такой логікай кіруюцца ўлады і сілавікі Лукашэнкі. Цяпер яны пачалі новы віток рэпрэсій, на гэты раз супраць актыўных беларускіх дыяспар за мяжою. Паглядзіце, з якім артыстызмам прэзентуе новыя рэпрэсіі прэс-сакратар следчага камітэта Сергей Кабакович. Для достижения цели по захвату в Республике Беларусь государственной власти неконституционным путем западная марионетка Тихановская, представляющая беглых террористов и экстремистов, ее приспешник Латушка и прочие пособники, включая не самых лучших наших граждан из различных диаспор, солидарных с преступниками, унизили само понятие дипломатии, создав так называемое народное посольство с ответвлениями в виде составляющих, именуемых белорусы зарубежья и пиар-штаб. У перакладзе на чалавечую мову вось каму пагражаюць сілавікі. Пасля выбараў 2020 года актыўныя беларусы замежжа стварылі ў некаторых краінах так званыя народныя амбасады для прадстаўніцтва інтарэсаў дэмакратычнай часткі грамадства, а таксама дапамогі іншым беларусам. Цяпер сілавікі хваляцца, што ім вядомыя імёны як мінімум сотні удзельнікаў гэтай ініцыятывы. Ім пагражаюць завочным судом за стварэнне экстрэмісцкага фарміравання. Але аказваецца і не толькі. Следчы камітэт адкрыта кажа, што пасля ў фігурантаў будуць забіраць дамы і кватэры, якія засталіся ў Беларусі. А ў Лукашэнкі здзяйсняецца яго чарговая мара. 21 сакавіка ў космас ляціць першая беларуска Марына Васілеўская. Яна яшчэ не стартавала, а Лукашенко ўжо падпісаў спецыяльны указ. Гэты дакумент, цытата, замацоўвае правы і абавязкі касманаўта Рэспублікі Беларусь. Дык вось сутнасць там такая. Калі ты хочаш у космас, любі Лукашэнку, тады атрымаеш і квіток на МКС, і ільготы. У дакуменце адзначаецца, што статус касманаўта прысвойваецца грамадзяніну Рэспублікі Беларусь, які здзейсніў касмічны палёт, а таксама ягонаму дублёру. То бок, касманаўтам у Беларусі можна стаць, нават не пабываўшы ў космосе. Акрамя таго, для касманаўтаў прадугледжваецца шэраг ільгот і прэферэнцый, у тым ліку захаванне займанай пасады, пенсійнае забеспечанне, дзяржпадтрымка пры будаўніцтве жылля, а таксама касманаўту дазволяць лячыцца ў рэспубліканскім клінічным медыцынскім цэнтры, той самай лукашэнкаўскай лечкамісіі, якой кіруе мама Колі Ірына Абельская. Асобна ва ўказе адзначаецца, што касманаўт павінен адпавядаць свайму высокаму званню, мець цвёрдую грамадзянскую пазіцыю, браць актыўны ўдзел у грамадска-палітычным жыцці краіны, а таксама годна прадстаўляць Беларусь на міжнароднай арэне. У сучасным кантэксце гэта відавочна азначае абавязак стаяць на праўладных пазіцыях і актыўна ўдзельнічаць у прапагандысцкіх мерапрыемствах.
жорсткае пакаранне для топ-менеджера вядомай кампаніі. Гаворка пра 47гадовага Віктара Галянчука, які працаваў намеснікам дырэктара ў кампаніі Санта Імпекс, якая займаецца будаўніцтвам і грузаперавозкамі, а таксама уваходзіць у групу кампаніі Санта вядомага бізнесмена Александра Машэнскага. Галянчук на сваёй пасадзе кіраваў перавозкамі і меў магчымасць размяркоўваць маршруты і выканаўцаў. Скончылася ўсё затрыманнем за хабар. Па версіі следства, Галянчук браў грошы з прадпрымальнікаў, а за гэта абяцаў ім лепшыя кантракты на перавозкі. Агулам ён зарабіў такім чынам каля 40 000 даляраў. Галянчука арыштавалі яшчэ ў лістападзе 22 года. Трохі больш за год ён правёў у СІЗА. Вынік суда быў жорсткім. 10 гадоў калоніі ўзмоцненага рэжыму і штраф у 111 000 рублёў. Апеляцыя нічога не дала. Прысуд ужо уступіў у сілу. 21 сакавіка па ўсёй Беларусі прагучыць трывога. Будуць гучаць сірэны, а таксама сігналы трывогі будуць транслявацца па радыё і тэлебачанні. Хвалявацца, праўда, не трэба, бо гэта ўсяго толькі праверка экстранных апавяшчэнняў. Жудасная аварыя адбылася ў Слуцкім раёне. Непадалёк ад вёскі Ячава кіроўца аўтамабіля, робячы абгон, выехаў на сустрэчную паласу. Насустрач яму рухаліся хлопец і дзяўчына на матацыкле. Машына сутыкнулася з матацыклам, і ў выніку ДТЗ хлопец і дзяўчына загінулі на месцы. Кіроўца машыны выжыў, але знаходзіцца ў бальніцы. Яго стан ацэньваюць як цяжкі. Незвычайная прапанова. Беларускае прадпрыемства «Славянка» абяцае выпусціць куртку з падагрэвам. Працаваць яна будзе ад звычайнага пауэрбанка, якім зараджаюць мабільнік. Куртка будзе мець аж 3 тэмпературных рэжымы, якія будуць уключацца адной кнопкай. Вытворца абяцае, што сагрэцца можна будзе ўсяго за 30 секунд, а трымаць цяпло куртка будзе аж 5 гадзін. Увесь сакрэт у спецыяльнай падкладцы з графена. Прычым куртку можна будзе мыць у звычайнай пральнай машыне, а цану абяцаюць не больш за 200 рублёў. Калі менавіта навінка з'явіцца ў продажы, не пазначана, але на сайце «Славянкі» ўжо ёсць 2 мадэлі куртак з падагрэвам. Выглядаюць яны вось так і каштуюць адпаведна 191 рубель і 195. Праўда, тут не абышлося без сюрпрызаў. Дырэктар прадпрыемства заявіў, што ідэю такой курткі яму падказаў асабіста Лукашенка. Ну і куды ж без яго. Вось такія навіны серады. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. Сустрэнемся завтра.